Каму ў Мінску Лукашенка хоча паставіць помнік, на якое павышэнне пайшлі сваякі топ-генерала і якую катастрофу зафіксавалі ў Віцебскай вобласці. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенка раздае кампліменты і распякае сваіх чыноўнікаў. Сёння ён узяў удзел у цырымоніі адкрыцця ў Мінску басейна міжнароднага класа. Аб'ект пабудавалі за 4,5 гады ў рамках эканамічнай дапамогі Кітая. Каб прадэманстраваць асаблівае стаўленне да азіяцкай краіны пасля пераразання чырвонай стужкі, Лукашенка не аддаў яе ў рукі кітайскаму паслу, а чамусьці спрабаваў павязаць яе дыпламату на шыю. Басейн каля станцыі метро «Маладзёжная» адкрылі напярэдадні чарговай гадавіны бальшавіцкай рэвалюцыі. Таму ў сваёй прамове Лукашенка не мог не закрануць тэму сацыялізму, да якой прыплёў і вынікі прэзідэнцкіх выбараў у США, на якіх перамог Дональд Трамп. Сегодня о социализме все больше и больше начинают говорить. Если в середине 90-х, я помню, просто топтали ногами все эти определения, правда, и в Америке сегодня это матерное слово, даже из уст победившего Трампа, президента, который обвинял Камалу Харрис в том, что она социалистка и коммунистка. Он ярый такой капиталист. Трамп, естественно, миллиардер. Но я в этом ничего плохого не вижу, но когда-то об этом вытирали ноги. Мы этим путем не пошли. И что мы видим? Европа вся ориентируется на социализм, не называя, может, его так, но говорит о социальной справедливости. Не абышлося і без кампліментаў асабіста Сі Цзіньпіну, якому Лукашенка прапанаваў паставіць у Мінску помнік. Акрамя таго, ён анансаваў, што ў хуткім часе кітайцы адкрыюць у сталіцы нацыянальны стадыён і пабудуюць яшчэ некалькі важных аб'ектаў. Увогуле, Лукашенка неаднаразова ставіў кітайцаў і іх дысцыпліну ў прыклад, а сваіх набліжаных пастаянна крытыкаваў, асабліва дасталася чыноўнікам ад спорту. Благодаря большому другу белорусского народа Си Цзиньпину мы построили этот объект. Если б только этот. В ближайшее время вы увидите в Минске еще одно чудо, наверное, более значимое, правда, для футболистов. Я боюсь даже сегодня произносить это. Все, жду, с новым руководителем футбола и так далее. Печаль полная. Правда, и хоккей туда уже начинает клониться. Смотрю тут на главных деятелей. Ну, может, поплывем? Калі ж Лукашенка аглядаў басейн знутры, то традыцыйна здарыўся міні-спектакль з недарэчнымі абяцаннямі. Ребята, спасибо большое, было очень красиво. Я тоже буду теперь плавать терпеливо. Не 1 километр, больше буду плыть. Заразили вы меня. Молодцы. Здорово, спасибо. Спасибо, ребята. Сын і брат дзяржсакратара Рады бяспекі пайшлі на павышэнне. У 120-й механізаванай брыгадзе ва Ўруччы прайшлі мерапрыемствы, прысвечаныя дню вайсковай разведкі. Вітальнае слова на іх казаў выканаўца абавязкаў камандзіра брыгады падпалкоўнік Максім Вальфовіч. Гэта сын сакратара Рады бяспекі Беларусі Аляксандра Вальфовіча, які ў канцы нулявых таксама ўзначальваў гэтае падраздзяленне. 34-гадовы Максім Вальфовіч вайсковец у 4-м пакаленні. Раней ён камандаваў батальёнам у Гродзенскай 6-й брыгадзе, а пасля працаваў у вайсковай акадэміі. Адметна, што сёлета на павышэнне пайшоў і брат сакратара Рады бяспекі. Дмітрый Вальфовіч з пасады намесніка падняўся да вайсковага камісара Віцебскай вобласці. Біяграфія гэтага чалавека даволі цікавая. У 90-х ён быў завербаваны расійскай контрразведкай і ваяваў у Чачні на баку праціўнікаў тагачаснага кіраўніка рэспублікі Дудаева. Некаторы час Вальфовіч нават прабыў у палоне ў дудаеўцаў, пасля чаго быў вызвалены. Беларуская пракуратура б'е трывогу. У калгасах Віцебскай вобласці масава паміраюць каровы. Журналісты партала «Зеркала» з дапамогай Белпола атрымалі справаздачу рэгіянальнай пракуратуры па выніках праверкі сельскагаспадарчых арганізацый. І гэта проста катастрофа, бо ў акце пракурорскага нагляду сцвярджаецца, што ў 19 раёнах вобласці з 21 ад пачатку года зменшылася колькасць буйной рагатай скаціны. Усяго па розных падліках памерлі 17 000 жывёл. Найбольшыя страты зафіксаваныя ў
у Верхнядзвінскім, Глыбоцкім і Мёрскіх раёнах. Сілавікі звязваюць гэта з бяздзеяннем чыноўнікаў і кіраўнікоў калгасаў. У канцы дакумента пракуратура патрабуе пакараць раённых і абласных чыноўнікаў, а таксама кіраўнікоў калгасаў, якія не прымаюць меры. Аблвыканкам мусіць цягам месяца даць адказ і паведаміць, што зроблена для выпраўлення сітуацыі. Але малаверагодна, што перапіскі сілавікоў і чыноўнікаў здольныя на нешта паўплываць, бо праблемы ў сельскай гаспадарцы даўнія і хранічныя, а чыноўнікі ходзяць па коле. Іх караюць і саджаюць, а пасля Лукашенка іх мілуе і яны вяртаюцца ў тыя ж калгасы. Сям'ю мінскага бізнесмена будуць судзіць за распальванне варожасцей. 13 лістапада ў мінскім гарадскім судзе пачнецца суд над Геннадзем Саўрыцкім, ягонай жонкай Ірынай і малодшай дачкой Віалетай. Саўрыцкі яшчэ з 90-х узначальвае кампанію «Анастан», якая займаецца вытворчасцю пенапласта, а члены яго сям'і там працавалі. Усіх траіх абвінавачваюць у распальванні варожасці, здзейсненай групай асоб. Па гэтай частцы артыкула крымінальнага кодекса ім пагражае ад 5 до 12 гадоў калоніі. Акалічнасці справы невядомыя, як і сутнасць абвінавачання. У Байсоле расказалі, колькі чалавек мог закрануць апошні рэйд сілавікоў. Па інфармацыі службы эвакуацыі, якую перадалі парталу «Зеркала», затрыманні пачаліся вечарам 30 кастрычніка. Найбольш масавыя аблавы прайшлі раніцай наступнага дня і працягваюцца дагэтуль. За рэйдамі стаіць КДБ, але ў затрыманнях і ператрусах бяруць удзел і супрацоўнікі іншых структур. Яны пераважна дзейнічаюць аднолькава, гучна грукаюць у дзверы, каб выклікаць шок, а пасля ў памяшканне ўрываецца экіпіраваная і ўзброеная група захопу з аўтаматамі. У затрыманых распытваюць пра паездкі ў Еўропу і іх палітычную актыўнасць. Некаторым, каго закранула новая зачыстка, прад'яўлялі дакументы аб заведзенай крымінальнай справе па артыкуле «Змова з мэтай захопу ўлады», іншым жа за заклікі да санкцый. На некалькіх чалавек склалі пратакол за дробнае хуліганства. Усяго, па інфармацыі Байсола, рэйд закрануў як мінімум 80 чалавек, але гэтыя падлікі папярэднія і неканчатковыя. Каля 20% затрыманых пасля допытаў адпусцілі, частку ў статусе сведак, а некаторых з адміністрацыйнай справай. Камандзір сумнавядомай вайсковай часці стаў намеснікам Карпянкова. Лукашенка сваім указам прызначыў палкоўніка Дмітрыя Мікшу намеснікам камандуючага ўнутранымі войскамі. Сяргей Грабеннікаў адпраўлены ў запас па ўзросце. Мікша да павышэння кіраваў 3-й брыгадай спецназа ўнутраных войск, больш вядома як вайсковая часць 3214. Адзін з былых кіраўнікоў часці Дмітрый Паўліченка датычны да выкрадання палітычных праціўнікаў Лукашэнкі ў 99 годзе, а пасля апошніх прэзідэнцкіх выбараў байцы бралі ўдзел у разгоне пратэстаў. Сам Мікша не хавае сваіх палітычных поглядаў і часта апынаецца ў цэнтры увагі беларускай прапаганды. Цяпер ён будзе працаваць правай рукой камандуючага ўнутранымі войскамі Мікалая Карпянкова. Стала вядома, ад чаго памёр за кратамі 22-гадовы палітвязень Дмітрый Шлетгауэр. На мінулым тыдні стала вядома пра смерць у магілёўскай калоніі асуджанага на 12 гадоў па палітычнай крымінальнай справе. Знаёмы сям'і загінулага палітвязня расказаў журналістам «Зеркала», што ў пасведчанні аб смерці Шлетгауэра прычынай смерці запісаная механічная асфіксія. Часцей за ўсё падобны запіс робяць пры суіцыдах. У сваю чаргу кіраўніцтва калоніі не паведаміла блізкім палітвязня, што канкрэтна з ім здарылася. Сям'я лічыць, што ён не збіраўся здзяйсняць самагубства, тым больш пакуль Шлетгауэр знаходзіўся ў СІЗА, у яго нарадзіўся сын, і хлопец спадзяваўся пахутчэй выйсці на волю да сям'і, таму пісаў прашэнне аб памілаванні. У пачатку кастрычніка Шлетгауэра перавялі ў калонію ў Магілёве, дзе адразу адправілі ў штрафны ізалятар, а ўжо 12 кастрычніка сям'я атрымала паведамленне пра смерць асуджанага. Па беларускім тэлебачанні не пакажуць футбольны матч, які адбудзецца ў Варшаве і на які заклікалі прыходзіць з бел-чырвона-белымі сцягамі. У праграме перадач тэлеканала СТБ 7 лістапада няма гульні асноўнага раунда Лігі канферэнцый паміж Варшаўскай Легіяй і мінскім Дынама. Папярэднія матчы беларускага клуба канал паказваў, але на гэты раз замест футбола там будзе серыял «Неўскі. Праверка на трываласць» і дакументальны праект «Назад у СССР». Імаверна, што адмова ад трансляцыі звязана з заклікам фанатаў Дынама прыходзіць на стадыён з бел-чырвона-белымі сцягамі і іншай нацыянальнай сімволікай. На гэты момант на гульню прадалі больш за 22 000 квіткоў. Лукашэнкаўцы і прапаганда любяць паўтараць, што спорт павінен быць па-за палітыкай, што санкцыі супраць беларускіх атлетаў несправядлівыя і ангажаваныя. Але ў той жа час беларускія спартоўцы актыўна выкарыстоўваюцца для падтрымкі Лукашэнкі. Апошні прыклад той самы флэшмоб «Нада». У ім сярод іншага бралі ўдзел і футбалісты мінскага «Дынама».
У Беларусь для рэкламы мутнага стартапу прывезлі галівудскую зорку. Сёння ў тэлеграм-каналах з'явілася фота Тыля Швайгера, зробленае ў мінскім аэрапорце. Нямецкі акцёр, вядомы па фільмах «Дагрукацца да нябёсаў» і «Бяслаўныя вырадкі», прыехаў для ўдзелу ў рэкламе праекта «Blockchain Sports». Гэты стартап цягам апошніх тыдняў здымае ў беларускіх гарадах відэаролікі пра дрыфтынг, а дзяржаўныя СМІ актыўна гэта асвятляюць. Арганізатары акцыі анансавалі ўдзел у праекце сусветна вядомай персоны, і Швайгер стаў тым самым чалавекам. Кіраўніком Blockchain Sports з'яўляецца беларус Дмітрый Саксонаў. Ён адсядзеў 4 гады за махлярства і пасля вызвалення пачаў развіваць стартапы. Саксонаў бярэ грошы на фантастычныя праекты і амаль не нясе рызыкі, калі з іх нічога не выйдзе. У прыватнасці ён адправіў беларускіх футбольных трэнераў шукаць будучых футбольных зорак у Бразілію, а таксама рабіў укіды ў СМІ пра тое, што атрымаў ва ўласнасць бізнес-комплекс, пабудаваны набліжаным да Лукашэнкі бізнесоўцам Александром Шакуціным. Для піару уласнага праекту Саксонаў актыўна супрацоўнічае з дзяржаўнымі органамі і прапагандай. Прыезд Тыля Швайгера стаў часткай гэтай стратэгіі. У Расіі загарэўся чарговы беларускі аўтобус. Сёння днём у расійскім Кранштадце падчас рэйсу ўспыхнуў блакітны маз. Пажар, які пачаўся ў задняй частцы аўтобуса, вельмі хутка ахапіў увесь салон цалкам, а на дарогу падалі абгарэлыя дэталі. Пасажыраў унутры не было, таму ніхто не пацярпеў. Праблемы з беларускім транспартам, які адпраўляюць на экспарт, пачаліся 2 гады таму. За гэты час у Расіі згарэлі дзясяткі аўтобусаў і трамваяў. Лукашенка вінаваціў у гэтым кампаніі, якія займаюцца абслугоўваннем транспарту. Тым не менш, урадавая камісія расследавала прычыны загаранняў і прыйшла да высновы, што вінаватыя ў іх санкцыі і няякасная зборка. Кітайскія рухавікі і расійская сістэма пажаратушэння аказаліся кепскімі аналагамі абсталявання, якое выкарыстоўвалася на мазе раней. У Мінску знайшлі дом, на якім вісяць таблічкі з 2 рознымі адрасамі. У комплексе «Маяк Мінска» знайшлі незвычайны будынак, на якім вісяць таблічкі з рознай нумарацыяй: вуліца Мсціслаўца 13 і вуліца Мсціслаўца 17. У адміністрацыі Першамайскага раёна патлумачылі такі казус. Аказалася, будынак пад нумарам 13 гэта гараж-стаянка з убудаванымі памяшканнямі, а 17 гэта шматкватэрны жылы дом, то бок асобныя збудаванні. Проста для зручнасці навігацыі таблічкі з рознымі адрасамі прымацавалі да аднаго аб'екта. Вось такія навіны серады. Мы, як і большасць з вас, сыходзім на выхадныя, але ўжо ў нядзелю вас чакае новы цікавы сюжэт. Таму падпісывайцеся на канал, каб нічога не прапусціць, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы ў нядзелю.